Михайлчик Мария, Шимон Виолетта, белорусская Ариадна, белорусская казка далеких веков. Нам говорить, як смог, на народний ж прийшов, як людей знищали, старих і малих, як дітей збирав у неволю от їх. Ось одна гаратешная маті тоді, ідучи от криниці, зайдяться води, расіла ўсю сцежку сваімі слязьмі, бо той змей разлучыў гэту маці з дзяцьмі. І слязінка адна з вочматулі старой пала ў гэта вядзерца з крынічнай вадой. І застыла сляза, як жамчужна там, а такая ж была у ёй краса пекнота, што з вядзерца застаўшы, матуля яе палажыла на покуце у хаце свае. От жамчужны гэтай дзявоснай красы нарадзіўся ў яе гэтым покуце сын. Узрастаў ён за кожнай хвілінкай дужэў. Ён на першым жа дні для стала ўжо сядзеў. На другім той сыночак асілак хадзіў і каня летуна у павадочку вадзіў. А на трэці ўжо дзень ён у кузню пайшоў, зброю выкалаў там для ратунку братоў. Адшукаў ён да змея дарогу праз лес, знішчыў змея самога і лёг яго ўвесь. Ён спакуты прывёў і братоў, і сясцёр, сам жа знік той асілак ля сініх азёр. Калі зноў прынясе таго цмока віхор, дык устане асілак і зноў ад азёр. І ад кожнай нявіннай слязінкі людской стануць волаты новы, выйдуць у бой. За тое паўстануць сыны, не даруюць замачаны слёзы яны. Згіне зноў і навекі той цмок ліхадзей, і не будзе ніколі яго анідзе. Так прамачаны слёзы сыноў любоў, беларуская казка гаворыць вякоў.